Аркестр развітаўся з публікай заключным канцэртам «Залатая калекцыя сусветных шлягераў». Назва гаворыць сама за сабе. У праграме самыя папулярныя мелодыі 20-га стагоддзя. Знакамітыя творы Фрэнка Сінатры, Астара Пьяццолы, Эндрю Ллойда Уэбера, Генры Манчыні і іншых. Замечательные композиции одного из самых узнаваемых и почитаемых киношных авторов – это Эннио Морриконе. Вот. Композиции будут звучать джазовые и из наших белорусских авторов. Сыграем нашего замечательного композитора Евгения Глебова джазовую композицию на тему белорусской народной песни «Перепелочка». Очень необычная, она любимая, ее все знают зрители. Хіт, які ведае амаль кожны. «We are the Champions» легендарных Queen прадстаў у некалькі незвычайным гучанні. Своеасаблівае зліццё рок-музыкі з класікай. Это очень современно. Мы считаем, что это допустимо, и это интересно, и не только людям нашего возраста, но и молодежи тоже. На одном из концертов уже было такое. Были уже такие, мы уже были пробы, как говорится. У кожнага музычнага твора свой слухач. За 25 гадоў творчай дзейнасці брэсцкі аркестр выхаваў сваю публіку, але гэта не азначае, што моладзь не цікавіцца сімфанічнай музыкай. Когда сидишь в зале и слышишь музыку, тем более ту, которую ты любишь и обожаешь, мне кажется, это такое будет вдохновение, ради чего я сюда и пришла. Потому что музыка имеет такое сильное влияние на человека. Музыка, какой бы она ни была, это в любом случае эмоции. Главная задача творчества – это пробудить в нас отклик. Если после такого концерта зритель сумеет получить вдохновение и посмотреть на мир, на жизнь каким-то особым взглядом и стать более внимательным к мелочам, это уже, можно сказать, что задача выполнена. 25-ы музычны сезон завершаны, але ўжо вядома праграма адкрыцця наступнага. Яна будзе прысвечана кампазіцыям Эдварда Грыга. Публіка пачуе цэлы фартэпіянны канцэрт знакамітага нарвежскага кампазітара. А на працягу ўсяго сезона слухачоў чакае шмат музычных сюрпрызаў. Анастасія Кузіч, Уладзімир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».